Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вы ўжо ўсе справы зрабілі. Вось і малайцы, рмаў. Далучайцеся да маёй вячэрняй гімнастыкі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Прывітанне ўсім! Один, два, три, чотири. Один, Рыся! два, три, чотири. Ты што, мяне не чуеш? Рмаў, малайцы. Наступнае практыкаванне скокі на месцы. Пачалі. Один, два, три, чотири. Один, Рыся, два, три, хопіць скакаць! чотири. Я ўжо тут, давай гулять! Удых, выдых. Удых, выдых. Один, два, три, Ой-ой-очки! чотири. Один, Можа, мяне два, зачаравалі? три, О, чотири. ці я выпадкова начапіў Два, шапку-невідзімку? три, чотири. Не. Один, два, три, Здаецца, чотири. шапкі Один, няма. два, три. Сябры, а вы мяне бачыце? Фу, дзякуй. Цікавая справа. Калі я бачны, значыць, нешта не тое з Рысяй. Атрымліваецца, яе зачаравалі. А зараз можем заняться гимнастикой для розуму. Давайте решим задачу. Не хвалюйтеся, яна не складаная, рмаў. Ой, што ж мне рабіць? Зачараваная Рыся ніяк не хоча мяне ні пачуць, ні ўбачыць. Умовы задачы такія. Дзяўчынка сябравала з хлопчыкам, а ён дзяўчынку моцна пакрыўдзіў. Нейкая незвычайная задача. Я такіх ніколі не чуў. І дзяўчынка вырашыла, што больш не будзе сябраваць з гэтым хлопчыкам. Атрымліваецца, у дзяўчынкі мінус один сябар. Ой, Ой, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Дзядулечка, прывітанне. добрый вечер, дядулечка Добрадзей. Адкажыце, вы мяне бачыце і чуеце? Вядома, выдатна бачу і чую сябе маленькі. Тады тэрмінова расчаруйце Рысю. Рысю, аёечки, кветочка моя, хто ж цябе зачараваў? Ніхто мяне не зачароўваў, дзядуля. Са мной усё ў парадку. Хай не слухаць яе, дядулечка. Рысю дакладна зачаравалі. Яна мяне не чуе і не бачыць. Ну і справы. Рысечка, а мяне ты чуеш? Цудоўна чуй, дзядуля. У мяне, як ва ўсіх кацінах, выдатны слых. Ой, а ці бачыш ты мяне, кветочка? Ды бачу, бачу. Вы такі сімпатычны, рмаў. Ой, дзякую, кветочка моя. Толькі я зусім разгубіўся. Нейкае дзіўнае чараўніцтва. Чаму Рыся толькі не бачыць топу? Топа, га? А я не ведаю. О, давай разбирацца. Так, калі гэта пачалося? Ды нядаўна я прыйшоў у калыханку, а Рыся робіць выгляд, што мяне няма. О, а што было раней? Нічога не было. Вау! Нічога не было, кажаш. А калі мы разам пасля заняткаў выйшлі, і я да цябе падышла, топа, што ты сказаў? О, здаецца, Рыся расчаравалася? Ды нічога такога я не сказаў. Ты стаяў з хлопчыкамі, а я прапанавала пайсці дадому разам. Прыпамінаю. Тады і далей прыпамінай, рмаў. Хлопчыкі сталі смяяцца, што табой дзяўчынка камандуе. І што ты адказаў? Ай, ну, што? Я пажартаваў. Нічога сабе жартачкі. Ты сказаў, што увогуле не ведаеш, хто я, і нікуды са мной не пойдзеш. О, так і было? Ну, магчыма, я дакладна не
памятаю. Слово ў слова, дзядуля. Не сумнявайцеся, Рмаў. Ой, ну тады ўсё зразумела. Ты сам топа зачараваў рысю. Я? Ага, а я не чараўнік. Запомни, топа, и вы, сябры, запомните. Слово бывае мацней за любую чароўную палачку. Праўда? Так, добрае слово дапамагае нават перамагчы хваробу, а дрэннае, наадварот, можа сапсаваць не толькі настрой, але і пачуццё. Рмаў, сапраўды, дзядуля. Мне, калі я пачула, што топа сказаў, падалося, быццам мяне ударылі. Ой-ой-ой, што ж я нарабіў? Зрабіў сябе нябачным для рысі. А як мне зараз рысю расчараваць? Паспрабуй растлумачыць свае дрэнныя паводзіны. Не трэба мне ніякія тлумачэнні, О. Рмаў. Рысечка, ну пачакай. Ну, зрабі мяне бачным і чутным на одну хвіліначку, ну, калі ласка. Рыся, ну то попросіць. Ну, добра, слухаю. Рысечка, я боязливец. Мне стало страшно, что хлопчики будут с меня смеяться. Ну, тому я так и сказал. Даруй, калі ласка. Я так больше ніколі не буду. Абяцаеш? Обещаю. И завтра обовязково хлопчикам скажу, что ты... Ой, моя лепшая сяброўка. Вось, гэта правильно. И буду дапамагаць табе заплечник носить. Ого. Хочешь? Не, дзякуй. Со сваім заплечнікам я сама спраўлюся. Рысечка, дык что? Даруешь мне? Ах, Рмаў, я б хацела, але чамусьці не магу. Крыўда сядзіць унутры. Ну, гэта мы зараз выправім. Вось уяві сваю крыўду, Рыся. Ну? Уявіла. Яна непрыгожая, нават страшнаватая. Вось таму і не трэба крыўду трымаць унутры. Адпусці яе, Рыся. А як гэта зрабіць? Хо-хо. Ты падумай, што ўжо не злуешся на топу. Ну, калі ласка. Ну, Рмаў, ну, добра, не злуюся. Ура! Рысечка, у цябе атрымалася. Ой, крыўда поляцела о, прэч. вось і сачы цяпер топа, каб яна ніколі не вярнулася. Ой, обовязково, дядулечка, обещаю. Ой, без крыўды так лёгка, Рмаў, і настрой стаў выдатным. І вы, сябры, вучыцеся дараваць. Адпусціце сваю крыўду. І тады ніколі не зробіцеся нябачнымі для сяброў. Рмаў, топа, а я по табе сумавала. І я. Ой, Рысечка, давай гуляць разам. Вось у што ты хочаш? Не-не-не, сябры, будзеце гуляць ужо заўтра, а сёння самы час глядзець вячэрнюю казку. А зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час класціся спаць. Толькі спачатку давайте пачысцім зубкі ды памыем тварыкі. А потым адправімся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі, Рмаў. Пабеглі разам. Добраныч, сябры. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Пабег. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай.
Баю-бай, баю-бай, оченяты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, в очах